вітанне, мяне зовут Алівія, і ў гэтым годзе я скончыла польскую школу. Пасля яе абавязкова трэба паступаць у сярэднюю. У гэтым відэа я распавяду, як гэта зрабіць. У Польшчы 3 віда сярэдніх школ: ліцэй, тэхнікум і школа абаранжова. Спачатку трэба вызначыцца са школай. Для сябе я выбрала ліцэй, таму што хачу атрымліваць вышэйшую адукацыю. У кожнай школы ёсць так званы пруг пунктовы, таму проста так за прыгожыя вочкі туды не паступіш. Трэба набраць пэўную колькасць пунктаў. Пункты даюцца за вынікі выпускных экзаменаў, за адзнакі, за валанцёрства, некаторыя конкурсы і, канешне, за пасведчанне з паскім. Гэта значыць за знакай. Адносна падліку пунктаў можаце ўвогуле не парацца, таму што у адкрытым доступе ёсць вельмі шмат калькулятараў і ўсяго гэтага тыпу штук, якія падлічваюць твае балы. А цяпер усё ўвогуле стала зусім проста, таму што у электроннай рэкрутацыі, калі увесці ўсе свае дасягненні, пацвердзіць гэта ў школе, з'явіцца дакладная колькасць тваіх балаў. А наогул мой асабісты савет – гэта вучыцца. Проста вучыцца. Упітывайце інфармацыю, гатуйцеся да іспытаў, удзельнічайце ў конкурсах і валанцёрстве. І, канешне, атрымлівайце нармальныя адзнакі. Напішыце ў каментарах, хацелі б вы ўбачыць падрабязнае відэа пра электронную рэкрутацыю і як там усё працуе. Калі было карысна і цікава, пастаў падабайку і падпішыся. Пока-пока!